Абвяшчаем вам, браты, добрую навіну, радасць вялікую дзеля ўсяго народу. Прыміце яе ўсім сэрцам. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі на пачатку Бог стварыў неба і зямлю. І загадаўшы ёй змяняцца цягам вякоў, захацеў, каб вада дала ў дастатку паўзуноў, душу жывую і каб лёталі птушкі над зямлёй. Прайшло шмат тысяч гадоў з таго часу, калі Бог пажадаў пасяліць на зямлі чалавека, створанага паводле яго вобраза, каб панаваў чалавек над цудоўным светам і, сузіраючы веліч стварэння, у кожны час праслаўляў Стварыцеля. Прайшло шмат тысяч гадоў, і за гэты час злыя намеры чалавека напоўнілі свет грахом. І тады вырашыў Бог ачысціць свет праз воды патопу. З таго часу прайшло амаль 2000 гадоў. І Абрагам, наш айцец у веры, паслухмяны Божаму голасу, адправіўся ў невядомую зямлю, каб даць пачатак выбранаму народу. З таго часу прайшло амаль 1250 гадоў. І Маісей правёў дзяцей Абрагама праз Чырвонае мора па сушы, каб гэты народ, вызвалены ад рабства фараона, стаў вобразам сям'і ахрышчаных. З таго часу прайшло амаль 1000 гадоў, і Давід, пакорны пастыр статка Єсея, свайго бацькі, быў намашчаны прарокам Самуэлем на вялікага караля Ізраіля. З таго часу прайшло амаль 700 гадоў, і Ізраіль, які пастаянна ўпадаў у нявернасць і не жадаў слухаць Божых прарокаў, быў пераселены ў Бабілон да халдэяў. І вось тады Ізраіль, пакутуючы ў выгнанні, навучыўся спадзявацца на збаўцу, які прыйдзе і выбавіць іх з няволі. Ён навучыўся чакаць Месію, які прыйдзе да яго, як гэта абвяшчалі прарокі. Месію, які прыйдзе і ўсталюе новы парадак спакою і праўды, любові і свабоды. І нарэшце, у час 194-х алімпійскіх гульняў у 752 годзе ад заснавання Рыма, на 42 годзе панавання імператара Аўгуста, 2000 гадоў таму у Бэтлееме юдэйскім, непрыкметным ізраільскім мястэчку, занятым у той час рымлянамі, у Дзевы Марыі, жонкі Юзафа, з дому і роду Давіда, нарадзіўся Езус. І пакладзены ён быў у яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Езус, Бог вечны, сын Айца спрадвечнага і праўдзівы чалавек, названы Месіяй і Хрыстом, збаўца, якога чакалі людзі. Ён слова, якое асвячае кожнага чалавека. На пачатку ўсё праз яго сталася. Ён дарога і праўда і жыццё. Прыйшоў, каб пасяліцца між намі. Мы, паверыўшы ў яго, сабраліся сёння ў гэтую святую ноч, а дакладней, гэта Бог нас сабраў, каб мы радасна і ўрачыста святкавалі нараджэнне Пана і абвяшчалі нашу веру ў Хрыста, збаўцу свету. Узрадуйцеся, браты, святкуйце і слаўце навіну, самую прыгожую навіну ва ўсёй гісторыі чалавецтва.
святы Лука Евангелист каже, что Найсвятейшая Панна Мария народила своего сына и поклала его у ясли, бо не было для их места у заезде. На успомин об гэтым у вігілію нараджэння Пана мы рыхтуем у наших домах ялинку, а под ёй ставим стаенку, у якой змяшчаем ясли с фигурой дитятки Иисуса. Молимся до Бога Отца, які з любові послав у свет своего Сына, как мы были готовы с верою принять Иисуса у наше сердце и в нашей семьи. Боже наш Отче, Ты так моцно полюбил людей, что послал нам Иисуса, Твоего одинородного Сына, який народился с Панны Марии, как нас збавить и привести до Тебе. Учини Своим благословением, каб гэтыя фигурки Иисуса, які повинен прийти до нас, были в наших домах знаком Его присутности и Твоей любови. Добрый Отче, удели свое благословение так само нам, нашим батькам и родным и сябрам. Открой наше сердце, как мы умели приймати Иисуса с радостью, чинить завсёды тое, что Он нам каже, и убачить Его во всіх, кто потребує нашей любови. Просим Тебе об гэтым у імя Иисуса, Твоего милованого Сына, які приходить ка подарить свет с упокоем, які живе и владарить на веки вечные.